Вітаю вас, мои сябры! З вами канал «Казки на канапе». Хутка пачнуцца летнія канікулы, самы спрыяльны час для дзяцей ды ўнукаў, каб пачытаць кніжкі добрыя, у тым ліку і кніжкі беларускіх пісьменнікаў. Сёння я хачу прадставіць вашай увазе кнігу класіка беларускай літаратуры Змітрака Бядулі, якая называецца «У кузні Хохліка». Хто такі хохлік, калі ніхто не ведае? У славянскім фальклоры гэта малое такое чарцяня, памочнік дамавога. Я пачытаю вам дзве казкі з гэтага цудоўнага зборніка і вельмі буду ўсцешана, калі вы знойдзеце гэту кніжку ў бібліятэцы і пачытаеце іншыя творы Змітрака Бядулі. Калі ласка, першая наша казка будзе называцца «Скарб». Яны хоць і напісаны больш за, мабыць, у мінулым веку, але хачу сказаць, што яны настолькі мудрыя, што калі паслухаеш эту казачку, сапраўды ўсё адбываецца як і зараз. Ля рэчкі пад Вольхай Хохлік знайшоў ракавінку. Улазіў у ёй кузню і давай чырвонцы каваць. Праца ў яго заўсёды кіпела ўночы, калі, бадай, усе жывыя істоты спалі. Калі спяваў толькі адзін салоўка і месячык рэчку фарбаваў. У кузні Хохліка было некалькі памочнікаў. Светлячок раскладваў агонь на горне, цвыркун працаваў малатком пры кавадле, жаба дзьмухала кавальскімі мяхамі. Пад карэннямі Вольхі ля рэчкі крот выкапаў патаемныя падзямеллі, дзе Хохлік хаваў свой багаты скарб, скрыні з золатам. Разнеслася вестка па ўсёй ваколіцы ля рэчкі, што Хохлік вельмі багаты і мае незлічоныя скарбы пад Вольхай. «Сваімі вушамі чула», — казала маленькая плотачка ў рэчцы, «цэлымі начамі куе ў сваёй кузні, грукае і стукае, і нам, рыбкам, проста спаць не дае». «Сама сваімі вачыма бачыла», — казала варона, «усё там у яго кузні блішчыць і блішчыць, свеціць, як маланка, ажно вочы слепіць мне старой. І я мусіла купіць сабе цёмныя акуляры, бо доктар Драч напужаў мяне, што зусім аслепну пад старасць, калі не буду асцерагацца. Ой, адно гора з гэтым Хохлікам». «Ку-ку, ку-ку, раз, два, тры, чатыры», — кукавала зязюля на Вольсе. Яна ў цёплай раніцы сядзела на дрэве, ды ўсё лічыла багацця Хохліка. Але зязюля ў лічбах надта нікемная, лічыць, зблытаецца, ды зноў спачатку пачынае, і гэтак штодня. «Зм-зм», — гудзеў авадзень над рэчкай. «Гэта ж проста бяда, аднаму ўсё, а другому нічога. Я лётаю, б'юся, як рыба аб лёд, і нічагуткі не маю. А Хохлік увесь свет захапіў». «Ш-ш-ш», — сказаў чарот. «Не шуміце так, не грыміце, ды не зайздросце вы. Працуйце, дык і вы будзеце мець. Я вось сведка, як Хохлік са сваёй сям'ёй працуе, да поту». «Дурань, дурань, дурань!» — крыкнуў дзяцел чароту. «Не лезь, куды цябе не просяць, маўчы ды годзе. А вось давайце, браткі, будзем дзяліць Хохлікава дабро». «О, давайце, давайце!» — крыкнулі вераб'і. І мы да кампаніі», — загудзелі камары. «Калі ўсім, дык і нам», — закудахталі куры. Падняўся шум, гармідар, крыкі. Наляцелі з усіх бакоў звяры і птушкі, мухі і ўсе жывыя істоты, хто толькі даведаўся аб багаццях Хохліка. Усе рынуліся да Хохліка ў кузню, каб яго абрабаваць. Але Хохліка таксама ў легцы не возьмеш. Ён схаваў свае скарбы спрытна. Закопваў па ўсёй ваколіцы, ды ў розных мясцінах, па лясах, па лугах, пад крушнямі, пад дрэвамі. Не было лапінкі на зямлі, дзе б не ляжалі яго скарбы, але ніхто іх знайсці не можа.
Грабутся куры на сметниках, копаются птушки на полях, пораться звяр'ё под карчамі, рыба ў вадзе, шукаюць, але нічога з гэтага не выходзіць. Наслухаўся малы хлопчык Саўка ад свайго старога дзеда, который жыў у млыне ля рэчкі, шмат баек пра гэтыя багатыя скарбы хохліка. Яны захаваны ў зямлі, іх усе шукаюць пад карчамі, ды знайсці не могуць. Іх трэба шукаць апоўначы, у купальскую ноч, калі папараць кветка цвіце, сказаў дзед. Ось тады іх можна найсці. І вось у купальскую ноч, калі дзед ужо спаў, малы Саўка выйшаў ціхенька з хаты. Узяў з сабой рыдлёўку і пабрыў скарбаў шукаць. Убачыў ён здалёку агеньчык, які блішчаў на полі ля крушні, і вабіў так да сябе. О, гэта пэўны скарб, падумаў Саўка і пайшоў на гэты агонь. Ён да агню, а агонь ад яго, і далей завёў ён хлопчыка ў самы цёмны гушчар, гэты агонь. Страшна і жудасна было ў гушчары. Дрэвы, як жывыя істоты, шапталіся паміж сабою і нібы дзівіліся, што такі малы хлапчына не баіцца адзін швэндацца ноччы па лесе. Тым часам агонь знік, а замест агню залаты пеўнічак заблішчаў на карчы. Вось дзе скарб! Узрадаваўся Саўка і трах рыдлёўкай пеўнічка па галаве. Пеўнічак запяяў і знік, а замест пеўнічка паказаўся залаты зайчык. Саўка зрабіў тое самае з зайчыкам. Паказалася лісічка залатая, затым залаты ваўчок, залаты мядзведзь. Але ён дзіка раўнуў і глынуў Саўку. Ачухаўся Саўка праз некалькі хвілін, ажно стаіць ён пад зямлёй. А на яго глядзіць і усміхаецца хохлік, малюсенькі такі тоненькі, як травінка, прыбраны ў шоўк і ядвабу. На галоўцы ў яго залатая карона з дарагімі каменнямі. А вось ты і папаўся, Саўка, мне ў рукі, сказаў хохлік. А я цябе не баюся, загарачыўся Саўка. Зачэпіш мяне, дык я цябе вось адным пальцам задушу. І паказвае хохліку свой палец. Але як глянуў на свой палец, дык адразу анямеў ад страху. Палец цянюткі, як павуцінка. Тады давай, Саўка, аглядаць усяго сябе. Ажно ён сам такі ж маленькі, як і хохлік. Тут Саўка спужаўся, ды і заплакаў. Не плач, сказаў хохлік. Давай цяпер, калі ты ростам такі, як і я, будзем аглядаць мае скарбы пад зямлёю. На волю хачу да дзеда, яшчэ галасней заплакаў Саўка, бо ў яго ўжо адпала ахвота скарбы тыя разглядаць. Вось табе і адважны, пачаў кпіць яго хохлік. Звяроў страшных не баяўся, а цяпер плачаш. Сорам, а яшчэ хлопец. Глянь, Саўка, налева і падзівіся. Як глянуў Саўка налева, дык адразу плакаць перастаў. Посярэбраныя палацы замігацелі пад зямлёй. Увёў хохлік Саўку ў палацы. Як заблішчалі залатыя сцены і дарагія камені на сталах. Дык Саўка аж засмяяўся з радасці і забыўся аб усім на свеце. Гэта мае палацы, тлумачыў яму хохлік. Я тут жыву з усёй маёй вялікай грамадой. І мы ўсе вельмі багатыя. Мая грамада разышлася па ўсіх кутках зямлі на працу. Кожны хохлік мае багатыя скарбы, куе і куе золата і дае багацце таму з людзей, хто шчыра працуе. Маць зямля шмат багацця мае. Яна шчодрая да тых, хто любіць працаваць. Без мазалёў і поту ніякіх скарбаў не знойдзеш. Раптам пачуўся шум пад зямлёй.
З усіх бакоў, з усіх шчылін пачалі сыпацца хохлікі, як залатыя сняжынкі, як брыльянтавы мак, як жывы каляровы дождж. Малюсенькія-малюсенькія, драбнюткія-драбнюткія, і многа-многа, аж у вачах у Саўкі замігцела, гледзячы на іх. А ўсё, відаць, працаўнікі заядлыя, майстры адукаваныя. Хто з сякерай, хто з рыдлёўкай, хто з малатком, хто з мяшочкам за плячыма, а хто з такім дзіўным інструментам, што Саўка і не ведаў нават, што гэта. «Гэта моя сямейка на вячэру прыйшла. Эй, ты!» – паклікаў хохлік аднаго з кампаніі. «Як расце поле таго ратае, што раней за ўсіх у вёску на шнур свой выходзіць. Вельмі добра расце. Я сам даглядаю жытнія зярняткі, кармлю іх сямельным сокам і паю расіцай». «А ты што сёння зрабіў?» – строга крыкнуў ён другому. «Я глядзеў за тым, каб сад добра расцвітаў, каб вецер без пары кветак не зрываў». «Ну, глядзі, бо гаспадар дзень і ноч у садзе капаўся. Трэба, каб яблыкі былі, як гарбузы размерам, а грушы, як кулакі». «А ты, жэўжык, што зрабіў?» – звярнуўся ён да трэцяга. «Я пільнаваў агарод з агуркамі, лічыў і лічыў, бо трэба, каб сёлета было шмат агуркоў». І хохлік пачаў лічыць па пальцах. 5 коп гаспадару, шаўцу, што яму боты шыў, 3 капы кавалю за рыдлёўку, 3 капы хлапчуку, які ваду цягаў, 3… «Ах ты такі сякеры!» – злаваўся стары хохлік. «Чаму ты гэтакі скупы? Глядзі, каб усім было не меней, як па 10 коп агуркоў». «Буду старацца», – пужліва сказаў працаўнік. Падышоў новы хохлік з кнігай і пачаў чытаць аб тым, як хлопчыкі ў школах вучацца, хто стараецца, а хто толькі мух ловіць на уроках. Доўга чытаў ён аб гэтым, пералічваючы ўсіх сяброў і знаёмых Саўкі. «Рыхтаваць старанным хлопчыкам самыя найлепшыя гасцінцы, а гультаям і абібокам нічога не даваць», – загадаў старшы хохлік. Пасля розных распытванняў працавітыя хохлікі селі вячэраць. І чаго там толькі не было на вячэру. Самыя найлепшыя прысмакі, якія толькі ёсць на зямлі. Саўку, як госцю, вядомая рэч, пападаліся найсмачнейшыя кавалкі. Павячэрыўшы, сытна нават, Саўка заснуў і не паспеў азірнуцца, як апынуўся на ложку сваім у дзедавай хаце. З таго часу болей Саўка не шукаў скарбаў, бо ведаў, што маці зямля мае іх у сабе вельмі шмат, але дае толькі тым, хто працуе. І Саўка ўзяўся за навуку, каб навучыцца працаваць. Вось такая мудрая казка. Не трэба шукаць у хохліка багацця, а вучыцца самім працаваць, добра вучыцца ў школе, каб знайсці тыя скарбы. Дзякую вам за ўвагу. У наступны раз пачытаем яшчэ адну казку са зборніка «У кузні хохліка» беларускага пісьменніка Змітрака Бядулі. Дзякую вам за ўвагу.